Усім прывітанне. Гэта TikTok, праграма на Еўрарадыё, у якой Алексей Сапрыкін, у якой Павел Свердлоў разам з вами пагружаюцца ў глыбіні беларускага тыктока, але пасля абавязкова усплываюць. Ну, гэта было б добра. Як же гэта пагружацца і не ўсплываць? Не па-нашаму. Акурат, я так разумею, наш першы сюжэт. Ёсць такое, да, ты все зразумеў, Алексей, правильно. Пачынаем мы звычайна з нейкага такого сюжэта, відэа, якое настройвае нас на пэўны аптымістычны бадзёры лад. Будзе карыснае нашим слухачам і гледачам. Давайте паглядзім. Бярыце дзяцей толькі ад экрану, калі ласка. У якім узросце вы даведаліся, што калі вас трыгерыць якісьці чалавек без прычыны, гэта не таму, што ён адлюстроўвае вас, што вы бачыце сябе ў ім. Гэта не таму, што ён падобны на кагосьці з вашай радні, і вы перапрацоўваеце нейкія свае былыя траўмы. Чаму? А вы не задумаліся, што гэта проста чалавек гаўняр. Ну, вось папаўся вам гаўняр. Лайно такое прыплыло, і яно вас можа просто так раздражнять, потому что это какая-то ваша психологичная травма. Давайте не будем, як это сказать, это, я не ведаю, это дзяўчына, она психологиня тих, хіба так, да, але па парадам, мне здаецца, вельмі карысная. Может быть, тое, што адбываецца... Калі гэта дзяўчына психологиня, то і Паша, мы з табой своеасаблівыя таксама психологи, правда? Психологи. Короче, тое, што адбываецца, сябры, часам тлумачыцца просто таму, што чалавек, як яна сказала, гаўняр, вось, і іншых ніякіх тлумачэнняў шукаць не трэба. Пачынаем. У наступным відэа з намі на сувязі Пінск, і герой гэта відэа таксама падымае вельмі актуальную тэму, на якую, я думаю, кожны з нас, асабліва супрацоўнікі Еўрарадыё ў той час, калі я быў галоўным рэдактарам, цяпер ты ўжо, напэўна, я думаю, падумывалі, да. Ну што, заінтрыгавалі? Давайте глядзець. Давайте. Добрага часу. Пінск, Беларусь. Прывітанне беларускамоўнае. Ці вы калі-небудзь задумваліся над такім пытаннем? А чаму ваш кіраўнік дурань? І як ён на гэту пасаду патрапіў? Ну, вядома. А адказ вельмі просты. Кожны чалавек дасягае той мэты, якую хочуць. Таму ж дурню проще сканцэнтравацца на дасягненні гэтай мэты. Дурню проще. А вось чалавек добры ды сумленны заўжды будзе думаць пра тую адказнасць, якую ён можа панесці за сваё кіраванне. Дурань жа заўжды жадае менавіта тых магчымасцяў, якія яму гэта пасада надасць. Вось так. Я шмат дзе рабіў і чуў гэтыя скаргі ад шмат каго. А можа, гэта я проста дрэнны чалавек, ды на ўсё гляджу негатыўна. Сапраўдны беларус. Як бы прагон такі, да? А пасля... А может быть, вы не слухаете, может быть, вы не слухаете, то все не воспринимаете всерьез, может быть, это я все-таки... Усмешачка такая. Да. Недобрая крыху, ведаешь? А может быть, это... А может, это я? И потом видишь, ось, но... Не, ну, а вы задумываліся, сябры? Ну, вы задумайтеся. І ввогуле, пра якое это начальніка ён такого кажа, цікава, што вот толькі пра магчымасці... Мяркуеш пра таго самага начальніка? Самага начальніка, але... Ну, про того, які трошки вышэй, так. Там ніжэй, я ўжо не памятаю. Трошки вышэй, трошки вышэй, так. На, про таго, хутчэй за ўсё, про таго, вось, тусуецца мужчына ў Пінску, і такім эзопавым стылем, да, нам спрабуе нешта сказаць, але ў канцы ўсё роўна дадае. Ціха, не трэба мяне за гэта больно біць. Ведаеш, у сувязі з майскімі святамі, травеньскімі святамі. Это майскія. Все правильно. Это святы майскія. Да. Вельмі шмат відэа у тыктоку з'яўляецца звароту да грамадзянаў расійскай суседняй краіны, адна з нашых. Якія маюць магчымасць прыязджаць у Беларусь. Давайте паглядзім адно з іх. Ну вот, уключаю.
Никогда в Беларуси не делайте это, если вы собрались переезжать. Иначе вас захейтят прямо в аэропорту или в поезде. Первое. Забудьте вы про Белоруссию. Для белорусов это звучит как пенопластом по стеклу. И это не про грамматику, или про советское прошлое, или про что-то еще. Это про уважение к народу. Беларусь. Только так и никак иначе. Второе. Выключайте уже, пожалуйста, режим старшего брата. Все эти фразы «вы без нас никто и звать вас никак» — это прямая дорога в хейт. Да, Беларусь маленькая страна, а удел маленьких стран примыкать к большому соседу. Но это не значит, что у нас нет своей истории, своего мнения и своего вкуса. Поэтому, если вы не готовы оставить имперские замашки, пожалуйста, оставайтесь дома. И третье. Если вы привыкли бросать мусор мимо урны или парковаться на газонах, белорусы вас сожрут. И не милиция, а простые прохожие. Потому что порядок для нас — это общественный договор. И тех, кто нарушает, мы очень не любим и хейтим. И своих, и чужих. Запомните, Беларусь — это не Россия лайт. Это отдельная страна со своей культурой, со своими традициями и со своей историей. Уважайте ее, и вы увидите, насколько белорусы отзывчивые, открытые и гостеприимные люди. И со своей мовой, ну, напевно. Ты маешь, не сподобалося тебе, что по-руску. Ну так, все это про нашу свою культуру, историю, да, і по-руску, да. Але магчыма... Не, ну, вядома, яна звяртаецца да... Ну, добра, яна звяртаецца да расейцаў на зразумелай мове. Не зразумеюць же, будуць сказаць, які это. Ну, это ж братнія какой народы... другой перрон, какой другой, куда мне? Славянскія мовы, яны ж больш-менш зразумелыя, толькі чамусьці. Не, ну, але вот таких зваротаў робіцца ўсё больш і больш, это значит, что все ж таки крыху незразумелая. Не только мова, але і вот тое, что ты приезжаешь в іншую краіну. Сожрут і сваіх, і чужих. І чужих. То бок... Это на что намек? Это намек на то, что нема тут ніякага распальвання варожасці по нацыянальнай прыкмеце, что праблема не ў тым, что чалавек сам по сабе Гаўняр, да. Нет, вот это же россиянин, а у тым, что ён гаўняр якраз. Вот. И, значит, вы, калі ласка, выконваеце правілы Беларусі. Унутраную распарадку. Як ведаеш, да, правілы ўнутранай распарадку. Мне яшчэ што спадабалася. У дзяўчыны такі яскравы беларускі акцэнт. Ну, яна ж з Беларусі, да? Які? Яна текая. Вот можете адматаць, сябры, і просто пераслухаць ад самага пачатку вот яе менавіта відэа. Вось, рэальна текая, а зараз, сябры, мы, як гэта сказаць, з іншага боку, да? Алаверды, да, з іншага боку паслухаем. І таксама звяртаць увагу на акцэнт. Вось яна розніца, практычная, фактычная розніца, да, мы з расіянамі абсолютно по-рознаму размаўляем. Гэта просто неаспрэчны факт. Добро, давайте. Сейчас еще будет о наболевшем, о россиянах в Беларуси. Точнее, хочу рассказать историю из жизни. Мы вот буквально недавно ездили на День объединения, нас пригласила... Я напоминаю, что я русская. Нас пригласила Беларусь, ну там в городе пригласили выступать наших детей. Позвали, скажем так, даже. Мы даже сами напросились, но неважно. В общем, так. Не, пригласила. Позвали нас. Ну, можно сказать, мы даже сами напросились. Детей было 10 человек. Когда встали белорусы и ушли, после них была стерильная чистота, ничего не валялось. Когда встали наши дети, была помойка, валялись у бумажки из-под чипсов, сухариков, все лежало на диване. Вот они как сидели, пожрали и пошли. Свиньи. И после того, как им преподаватели сделали замечания, девочкам было лет по 12, знаете, что они сделали? Они сказали не мы и стояли, ржали в голос. То есть для меня это абсолютно недопустимая ситуация, что мы 3 взрослых человека, мы стояли и убирали за ними, и они даже не извинились. Они просто ржали, а потом мы обижаемся, что на нас так говорят. Так давайте так себя не вести. Вот. Але бачиш, вось, ну, я наш... Давайте так себя не вести. Не, ну добре, ну, слухай. Не, ну, есть розница, реально. Вот, ну, яна кажа, як еще раз яна кажа? Давайте так себя не вести. А белорусская кажа, давайте так себя не поводить. Ну, это хорошая белорусская, за знаком якости. Вось, а такая, як вот у нас у відео, кажа, давайте так себя не вести. Давайте так себя не вести. Ладно, покинем гэтыя арфаэпічныя дэталі спецыялістам, як кажуць. Якая выснова? Але по фактах. Па-першае, ну, не вельмі-то хотели бачыць, я так разумею, коллектив з России, да, покликали, але... Да. Вот, я думаю, дарэчы, это і было на якія-небудзь травеньскія, ці там на дзень яднання, там, ці вот на это вот все. Да, но по-другое... яднання гэта. Ну, вот сами россияне, бачыце, кажуць, мы розныя. Вот белорусы посидели, встали чистенько, россияне посидели, встали, свинарник. І, ну, вот ёсць з іншага боку, вот расіяне, якія прыбралі за іншымі расіянамі, за сваімі. За іх адказваюць. Вот хотя б так. Але памятаць трэба, канешне, пра тое, што чыста не там,
дзе прыбіраюць, а там, дзе не смецяцца. Але самая стэрыльная ціша і чысціня, ведаеш дзе? На могілках. Ну, пра могілкі, я так разумею, ты не здарма загаварыў. Ну, не здарма. І зараз мы вам пакажам могілкі, але не вельмі звычайныя. Нават я б сказаў, вельмі экзотычныя. Незвычайна. Такіх могілак, я думаю, все пра іх чулі. Нават ёсць... Стівена Кінга чыталі, да, але што такое рэальна ёсць, не часто сутыкаешься. Глядим. В Чижовке, рядом с человеческим кладбищем, ближе к Кольцевой, есть стихийное кладбище домашних животных. В общем, хоронят здесь домашних котиков и собачек, ставят крестики. Вот Боня крещеный. Конечно, делают своего рода памятники. Ну, а як? Справді дзіўна крыху. Делают также благоустройство, Боже, плитку керамогранит. Монументально. Такое, слухайте, не усім людям робят? Чики. Присутствуют малые архитектурные формы. Собачьи ангелочки. А вот Ронни православный, наверное, как и его хозяин. Хотя написано. Также памятники из нержавейки тоже распространены. Не подобается. Ну а Шон, наверное, прям как цыганский барон по человеческим меркам. Барон у свете собак. С декоративным щебнем. Адольф. У многих людей нет такого памятника, как у Тима. Ну, в угле, да. Есть это и такие вот написники. символические арт-объекты. Ну и могилок очень-очень много. Если кто-то обиделся на это видео, извините. Агучка просто топ. Просто 10 з 10. Ну, гэта, як памятаеш, вось гэты мужчына з Пінска. А может, это я таки? А если кто-то обиделся на это видео, извините, извините. Иронично, а потом выбачается, уже одразу. В сенсе з гаспадароў псоў пахаваных тут, да, калі нехта пакрыўдзіся, ну, слухай, улічваючы тое, што большасць з іх хрысціяне, што відаць па надмагіллях. Другую шчоку ты маеш на ўвазе, але з іншага боку тут ёсць разуменне, што гаспадары ў такіх псоў салідныя. Як бы якія і помнікі ім адбахалі і ўвогуле падумалі сур'ёзна пра всю гэтую сітуацыю. Так што крыўдзіць такіх сапраўды а-та-та. Тым больш, што яны ў жалобе. Ну, іх, канешне, крыжыкі. Вот крыжыкі, это, мне здаецца, вот як рэлігію ў Беларусі ўспрымаюць, да, як некую дэкаратыўную рэч, да, вот тут як бы, ну, над магіле крыжык там мусіць, ну, крыжым ж пахавалі, да? Як без крыжыка, як бы, да, тое, што як бы это сімвал веры, і у сабачкі гэтая вера, ці ў коціка. А адкуль ты ведаеш? Ну, не ведаю. Ну, можа быць. Трэба верыць. Але давайте вернемся да надзённых праблемаў, да таго ж, па чым большасць беларусаў за мяжой, не ведаю, я б нават сказаў, па адсутнасці гэтых... Ведаеш, гэты прадукт, гэты стаў замест бульбы ўжо амбасадарам Беларусі ў іншых замест бульбы краінах. Да, то бок уже что такое бульба, это уже не наша, да? Бульба есть паўсюль. Паўсюль, а вось гэты прадукт, глазураваныя сыркі, ён не паўсюль. І, канешне ж, госці з усходу таксама пісаюцца кіпнем. Ну, з захаду мало просто. І, як я чуў, іх свае ёсць, нармальныя, да. А вот госці з усходу прям у захаплении. В Беларусь надо ехать хотя бы ради этого. Вы вообще видели, сколько в Беларуси глазированных сырков? Нават кажа, трэба ехать, трэба ехать. Не встречала нигде. Корона, чтобы вы не привезли из поездки 5 лишних килограммов, показываю мой топ сырков, который нужно попробовать в первую очередь. Сколько трэба сырков Первый, это вот такой сырок, 5 килограммов. Я могу эти сырки пакетами в Москву. А, те 5 килограммов сырков с собой не это вот привез. такие сырки с медвежонком. Многие вспоминают их из детства, стандартный вкус, который не изменился с годами. Третий сырок чизкейк от Савушкин. Слухай, прикол, що ось гэты памятаю, а папярэдні я не памятаю. Вогуле я нічого. Ну, топ памятаю. Нічого не признаю. Им удобно поделиться с кем-то, ну, или не делиться. Я не осуждаю. Пятый вот такой для вечно худеющий сырок муравейник. Здесь 100 грамм и 200 калорий на весь сырок.
Я пока съем сырок, ну а вы сохраните это Пот видео, чтобы написал. попробовать все вкусы, когда будете в Беларуси. Ну, или отправьте это видео тому, кто Ну едет в что, Беларусь. потом дома. сырок. потом Пусть и привезет вам хотя бы топом, пару. як бы, что сказать. Неяк так. Ну, бачиш, цяпер Беларусь гэта краіна глазіраваных сыркоў. Молочки, молочки. І я так скажу, што глазіраваны сырок гэта цікавы сімвал. Ён пра тое, што ўнутры не такое, як звонку. То бок ты глядзіш, яшчэ табе трэба спярша, каб пазнаёміцца са зместам, разгарнуць абгортачку, зняць. Розную, прыгожую такую. Далей ты бачыш нешта вонкавае. Далей можна абляпацца, ведаеш, Абляпацца можна, да, што вяртае нас, конечно, да першага сюжэта нашай праграмы, да, і самае смачнае пачынаецца, калі ты ўжо разнаёміўся, я буду сказаць, калі ты выклікаў давер нейкі, падышоў пабліжэй, вось, і тады ўжо табе дапусцілі да сярэдзіны. Салёная карамель. Салёная. А калі без напаўняльніка? Ну, тады папрасцей. Не все людзі. Сыркі аднолькавыя. Ну, так. Бачыце, Паша сёння філосаф. Філасофія. Ну, раз ужо пачалі тэму крамаў, то і працягваем тэму крамаў. Толькі ў такім больш узуальным рэчышчы. Параўнанне коштаў – гэта добрая тэма заўжды, наш нацыянальны спорт. Да. І ёсць прям, вот я не ведаю, ёсць фуд-блогеры, это кошт-блогеры, давай их назовем так, якія ходзяць па крамах і параўноўваюць цены. За адным з іх мы вас зараз і пазнаёмім. Это Корона, самый дорогой магазин в Беларуси. Ну а это Светофор, самый дешевый магазин в Беларуси. В каждом из двух магазинов мы возьмем 5 одинаковых продуктов и сравним, в чем же разница. Начнем с Короны. Поехали. Чем с В Короны? Короне мы Корона купили не следующие упадет? 5 продуктов. А именно, это килограмм печенья шоколадного, чай, рис, сок апельсиновый и сыр. Где сырки? Где сырки, я разумею. Нифига себе. Сколько? 36 рублей? Дофига, там дофига. Такие же продукты, а именно рис, чай. Вы же не купили их, такой же сыр, такое же печенье. Единственное, что не было такого же сока. Ну, взяли максимально схожее по цене. И за все за это мы дали 18 рублей, 81 Чему? Это на 12 Стоп! рублей меньше, чем в Короне. Что отбывается в Беларуси? Огромная разница. Чему кошты в российских рублях? Чему ён дублюе кошты ў расійскіх? Да. Чему не ў далярах? Ну, сапраўды. Беларусы, вы што? Можа быць, гэта адбыўся, пакуль нас не было нейкі тэктанічны зрух. Можа, гэта адбылося таму, што зараз, ведаеш, даляр не ў самым добрым становішчы сваім. Падае, больш не цікава стала. Больш ужо не варта трымаць свае ашчаджэнні ў далярах. Расійскі рубель расце, а беларусы, яны бачыш, заўжды з пераможцам. Вось хто ім падаецца пераможцам, вот за таго яны забыліся на свой але гэта дзіўна. Не, ну ў беларускіх рублях. Я ўпершыню такой бачу. Да, і няма коштаў нацыянальнай беларускай валюце. Я в шоку, сапраўды. Але набор прадуктаў таксама дзіўны. Ну, сыр, рыс, печыва. Сыр, рыс, печыва, сок мусіў быць. І ўсё. Ну, параўналі па 5. Што ж, ён мусіў тележку набраць. Выбарка, як кажуць, непаказальная, да, ты маеш на ўвазе. Ну, это значит, што у Корону мы мусім хадзіць па нейкі іншы прадукт, тут па сыркі, якіх у Светлафоры, я думаю, не такі выбар. Вось, а па сок і гарбату welcome to Светлафор. Дарэчы, чыя сетка? Это мне здаецца, што расійская, можа, таму цэны ў расійскіх рублях. Застаемся у гэтай глебе прадуктаў і тавараў. Вот ізноў фуд-блогер нейкі, але ёсць нюанс. Але ведаш, не такі, што дзе там паесці, а вось нейкае, ведаш, разаблачэнне. Да, фуд-блогер сумяшчае з распакоўкай нейкім чынам нават і дэканструкцыя. Да, дэканструкцыя бутерброда. Давайте глядзім. Больше 5 рублей за 4 куска хлеба и за пару кусочков рассольной солями. Санта.
Вы серьезно? Опа. Сегодня разложим на молекулу Санта, вот такой как быстрый думаешь? перекус от Санты и узнаем, сколько он стоит на самом деле. Санта Состав прочитать практически Клаус. невозможно, все помято и максимально мелкий шрифт. Но с нами так не работает, и мы все равно узнаем, чем нас кормят. По весу здесь все четко, Санте-респект. А вот к составу Здесь очень много вопросов. музыка Вопросы к сыру. битвы На этикетке экстрасенсов гордо какая-нибудь. красуется сыр твердый, но на вкус и ощупь это Так, обычный и гляди, томат. ну, что открывается, реально. Там намешан плавленый сыр с кучей добавок. Он не ломается, не пахнет сыром. Он просто гнется как пластилин. По факту это дешевый сырный продукт. Вопросы к колбасе. На первых местах в составе красуется свиная шкурка. Ну, то есть это характеристики Самая транспортной смачная. колбасы. Ну, але Ну, грубо говоря, мусорной категории. По поводу хлеба. Здесь он главный наполнитель. И вот тут больше половины от общего веса. Но это не домашний батон. В составе маргарин и соевая мука. Самая дешевая ватная булка, которая нужна только для того, чтобы Ватная забить вам булка, желудок. уже в К этом салату проблема. вопросов нет. Американский Обычный классический хлеб, салат. если Соус загорит. здесь это вообще химическая лаборатория. Майонезная основа, в которую добавили подсластители и ароматизатор грибов. Зачем сэндвичик с колбасой, сахар и химией? Правильно, чтобы скрыть вкус дешевого хлеба и шкурки с солями. А теперь смотрите, сколько стоит, если собирать этот сэндвич Ну, так самому. аккуратненько Я имею в виду поведи. вот из этих ингредиентов. Я все взвесил и высчитал. Палочками. Такое количество Ну, салатика нам пригоже. обойдется примерно в 22 копейки. Да. Это вот колбаски с свиной шкурой обойдется примерно в 42 копейки. Плавленый сырок станет нам примерно копеек 35. Хлеб на маргарине и соус можно организовать ориентировочно на 44 копейки. Таким образом, такой перекус можно организовать всего лишь за 1 рубль и 43 копейки. Опа. Нарезал Табук. сам и сэкономил. Подпишись, будешь знать, где можно сэкономить. Ёлки, я заглушив випадком ну, девіз нарезав сам і можна зекономити. Головне, каб не нарэзацца, ведаеш. Ну, Такую кілбаску. цікава, конечно, я заўжды нешта такое падазраваў, але каб вот на такіх рэчах наварвались у Ну, 3 разы, у 3 разы. у 3 разы, У 3 то разы. бок вот, ну ладно, яшчэ працу трэба. Ну, плюс яшчэ Яшчэ праца, контейнер яшчэ, не палічыў. Ну, упаковка. Да, ну хорошо, ну там у 2. Але да, гэты то бок- хлапец, мне здаецца, заходзіць на вельмі слізкую сцежку. Слухай, хлапец, я яшчэ мяне парадаваў тым, што ён такі падрыхтаваны, сур'ёзны, да, ну, вот ён взял такі. это, разабраў палачкамі. Санта, это З японскай педантычнасцю. чыя гэта дзялянка? Брэсцкая, Не, ну, Машэнскі. Мы ведаем такога. Та-та-та-та-та. Вось як будуецца, разумееш, мільён. Мгм. Вось як На свиных будуецца. шкурках. Да, на свиных шкурках і соусе з цукрам і хіміяй, і на танным І ватным хлебе. хлебе. Ну, з іншага боку, ну от, а Што вы хто хацелі? хто Што сумняваўся? вы хацелі? Ну, яшчэ адна вечная тэма. Мгм. Гэта набыць Кватэрнае зямлю, пытанне, прыдбаць Мгм. свой кут. Мгм. Кватэрнае пытанне. Ну. Пытанне. Пытанне. Кватэрнае пытанне. Пытанне. Да. Кватэрнае пытанне сапсавала Менчукоў ужо О, сябры, і на гэтую тэму цяпер ужо здымаюцца, я б сказаў, іранічныя ролікі. Ведаеш, калі б мы зараз наведалі Менск пасля 5 гадоў адсутнасці, мы б уже не пазналі, колькі там усяго новага пабудавалі. 100%. Ну. Ну і калі шчыра, не вельмі хочацца гэта пазнаваць. Вельмі хочацца гэта пазнаваць. Вось, будзем Давайте тусавацца ў поглядзім. якіх-небудзь іншых раёнах, але давайте паглядзім відэа. У меня есть 30 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-мире. У меня есть 40 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-мире. Подорожанці. Так. У меня есть 50 тысяч. Что вы можете предложить? Могу предложить однушку в Минск-мире. Десятку за за 2 гады У меня нормально есть збираю, 80 да. тысяч. Что вы можете А предложить? тут уже, Могу предложить однушку в Минск-мире. походу, на расійскую оборонку працуе. З 24 по 26 год поднял 20. 30, А, нам, 30. Так по 10 за 10, 2 гады бачиш? мог На ошчаджаць. шкурках, на Так, да, шкурках а так ошчаджаў. взял 30 уже, але не дапамагло, як мы Але бачым, да? бачыш, інфляцыя. Ну, дарэчы, все ты згадваеш гэтыя шкуркі, а вось калі б ты, мужчына, нарэзаў сам Нарезаў і бутерброд, эканоміў. сам бы нарезал, а не набываў по 5 рублёў в Санте, вот тады б уже у тебе бы, Зноў-такі. может быть, и на однушку в Минск-мире уже собралось бы, ну... Яшчэ адзін нюанс, вось заўважыў, ёсць тут акурат цэны былі ў далярах. Ну да. Калі б ён збіраў у беларускіх рублях, Магчыма, да, бы магчыма. нават на паўтарашку бы. А, то бок ты маеш на увазе, што ты яшчэ На копейку. улічана, што курс долара такой Ну, жух крыху. Можа быць, але я ізноў, у мяне такі пытаю, што там адбываецца увогуле, калі колькі з якой ён З сумы? 20-го году было 30 тысяч до 80 за 6 гадоў. То бок у Цэніце Мінск атрымліваецца 2,5 разы. Лухарі нейкі горад. Аднушку Мінск-міры з крывымі сценамі. А ўсё праз каго? Праз этих от расіян, якія падаграюць рынок нерухомасці.
Да, самі в Белоруссию едуць і набываюць у Мінск-міры аднушкі. Мы ж недавно показывали, памятаеш, паркоўку Мінск-міры. Сёння, дарэчы, пакажам вам яшчэ одну паркоўку іншую, але крыху пазней, такого надзённага характару. Вось, але не цяпер, а цяпер ідзем. І самае цікавае, вось завяршу гэтую тэму тым, што гэты мужчына не хоча браць крэдыт, а збірае грошы. Ён хоча накапіць. Можа быць, у гэтым палягае ягоная праблема. Памылка. Що ж там за однушки такие, вось, я думаю, золотые, а? Ну, давайте крыху все ж таки поглыбимся. Поглядим, что за однушки. Районы, кварталы, жилые массивы. Плафоны. Вітаночки, сябры з Менску. Зараз я знаходжуся каля унікального будинку для нашого города. Ну. Не библиотека. Вау. 168 метров в вышыню, самый сапраўдны хмарачос. Зайздросьте, Нью-Йорк. На! Нас яшчэ недабудаваны хмарачос. Але ўжо зайздросьте. Але ўжо можна яму зайздросці. Ну, карацей, вот такія вот будуюць там аб'екты і цэніце Мінск. Не хапае, бачыш, зямлі ўжо не хапае, да, трэба у вышыню. Ну, расце. Атрымліваецца, горад расце. Добра, што не ў глыбіню. Я так разумею, будзе самы высокі будынак ізноў у Беларусі, 168 метраў, калі дабудуюць. Рэкорд за рэкордам, але там яшчэ, мне здаецца, далёка ізноў уже. Там яшчэ конь не валяўся. Да. Ну, будзем сачыць. Ну што, з Мінска пераязджаем все ж таки за кальцавую у Брест. Недалёка. Не, ну, даволі далёка, я тебе скажу. Памятаеце, у 2020 годзе памятаем, быў у Брэсце карагод, за які асудзілі чалавек 100, мне здаецца. Вуліца малая, так, ну. Так вось 2026 год. І... Там зноў карагод, але ёсць нюанс. Это нейкі легальны карагод, разумею, да. Нам нават вон нейкія мужчыны у форме. Дарэчы, з імі гэта серыя, як все пачыналася, карацей. З імі звязаны іншыя абсалютна вірусны ролик у Threads. Карацей, там, дзе яны падпіваюць і адплясваюць прыкладна вось пад такую ж тэму. І завірусіўся камент «Совет да любовь, ребята», типа... Ну, бач, яны так вельмі аддана трымаюцца за ручкі, танчаць. Ну, хто мы такія, каб выступаць з нейкімі... Любяць слухаць сваю любімую музыку. І што там? Вось яна. Не ведаю. За бубнамі сядзіць такое адчуванне, што нейкі Фінберг. Ну, Фінберг памёр. Вядома, што памёр, але падобны вельмі мужчына. Фінберг 2.0. Можа, ягоны малодшы брат. Не ведаю, радавацца ці засмучацца, таму што, ну, з аднаго боку класна, што вось у Брэсце збіраюцца людзі, танчаць карагод. Дайце, ребята, сапраўды... Ну, галоўнае, каб гэта было санкцыянаванае мерапрыемства. Вот я думаю, санкцыянаванае, но ці не санкцыянаванае, як бы, можа, нават і не санкцыянаванае, хаця дружыннікі ёсць. Кожны збор людзей для ўлады можа быць вельмі... Можа, я думаю, ты зараз скажаш, можа стаць апошнім. Можа стаць апошнім кожны. Ну, можа, конечно... Кожны карагод у берасці. Але вот, ну, карацей, радасна, што людзі збіраюцца, не радасна, конечно, што не пад нашы родныя тры чарапахі, а пад нейкую сядую ноч. Это з 80-х ці з 90-х. Адчуванне, што на Падляшшы пабываў. А-ля савецкая попса. Да, на Падляшшы такое практыкуюць. Вельмі любяць. Такія вот эти самые. А палякі ввогуле любяць расійскую попсу. Ёсць такая песня «Дзядзя Міша, дзядзя Міша». Польская? Так, польскі курс таким акцентам. Ты мой дзядзя, дарагой. Господи, які жах, Алексей. Я-то думал, что я живу в цивилизованной заходней краине, а оказывается... Ты живешь в нормальной краине. В нормальной краине. Что мы были б не мы, калі б тему экологии не вставили. И другаснага спажывання. Да, значится, вот... Але ізноў жа, як ты кажаш, ёсць нюанс. Ёсць нюанс. Да?
і калі так падумаць, то гэта не зусім пра экалогію, тое што вы зараз пабачыце, а яшчэ там шмат розных слоёў. Смотрите, прикол, баночка Дориды. Сижу, пью, думаю, дай отклею, посмотрю, что под этикеткой. Так, что ж ты на самом деле пьешь, хлопча? А здесь у нас что? Что? Вино! Вино? Это минералка? Да нет, там вон написано фризанте. Британка. Опа. Окей. Опа. Фризанте, газированное вино. Короче, фризанте Бьянко. Алкоголь 40033. Ну, вот такая же еще. В машине хватит. И золотая вот кайота. Так не одна такая бутылька, гляди. Дарыда, что отбывается? Ну, гэта рэцыклінг па-беларуску. Так чакай, ты думаешь, что это нехта выпіў з гэтых бутылек фризанта, а пасля на іх налепілі? Не, Алексей, ну не. Ну ведаеш, дзе-небудзь, напрыклад, ось дзе вельмі развіты рэцыклінг? У паўночных краінах. Швецыі, там, яны ж там здаюць гэтыя бутэлькі просто тоннамі. Да, але ж потым з іх робяць. Могуць быць мятыя, могуць быць уже непрыдатныя для того, каб наўпрост я думаю, так разліваць. Як казала гэтая дзяўчына, сацыяльная дамова. Во, сацыяльная дамова. Сацыяльная дамова у нас. Даваць бутэлькі акуратненькімі, мытымі і цэленькімі. Але там яе складана здаць цэленькі. Ты бачыш, у хлопца ён адклейваў гэтую налепку і ўжо памялася на руках. Так што мне здаецца, конечно, справа у іншым. Справа тым, што тут патрэбна расследаванне нам, але я думаю, што разлівала Дарыда нейкая фризанты, ці збіралася разліваць, але лёс склаўся так, было мінералку разліваць. Вось, і таму з'явілася незвычайная в пушачках, в баночках такая мінералка, як кока-кола лічы, але вот з другім дном. Ну, ведаеш, што як у Беларусі вельмі шмат такіх рэчаў. Манітор, гарызонт, а налепку адклеіваеш там Samsung і гэтак далей, гэтак далей. Вось бы, конечно, адбывалася такая рэч, што ты прыходзіш у краму, набываеш, здавалася, мінералку, да, адкрываеш чик, а там дзіўная нейкая мінералка. Нектар багоў. Ой. Алкаголь шкодзіць вашаму здароўю. І мне здаецца, што тут гэта быў не такі выпадак. Ну і абяцаны ўжо відос пра паркоўку. Пра паркоўку, Паш. Дакладней, паркоўкі-то ніякай няма. І вось гэтыя все словы пра дамову, пра не паркавацца на газонах, калі вот мы правяраем іх, на ўшывасць. Да? Яны оказываются просто такими декларациями для россиян. Пустыми некими. Да, так что давайте поглядим, где мы нашли жорсткую парковку. Менское море. Менское море. Но это нават не Менское море. Менское море еще там. Там 10 километров. Да. Шашлык. Все эти люди приехали по шашлык, по свежее поветра, по прохалоду. Гэтыя людзі, ведаеш, паверхню вады і захад сонца. Напэўна, не былі ў Закапаным. І шашлык, ладно. У Закапаным не былі вось на 100%. Калі б арганізавалі тут парковачку і здзіралі бы по 10 евро за сутки. За сутки ты яшчэ туды-сюды, за гадзіну давай. Это яшчэ добра. Ну ладно, ніхто там не здзірае 10 евро за гадзіну. Не, ну за 24 гадзіны здзірае. Ну да. За цэлы дзень. Что, думаешь, нікого б не было? Ну, напэўна, было б менш. Да все просто стояли б на 10 километров далей. Это все абсолютно зразумела. Такая ситуация. Вось, але і на траве, там, і сям, карацей, і паўсюль. Бачу, ніхто нікога не штрафуе. А там, відаць, можна? Я не ведаю, можа і нельга, як бы, вось, але жаданне шашлыка перамагае сацыяльную дамову. Інстынкты і сацыяльныя дамовы. Сябры, гэта была праграма «Тык-ток» разам з Алексеем Сапрыкіным і Паўлам Свердловым. Вы далі нырца
у стракаты свет беларускага тиктоку. Ну, спадзяюся, было цікава, мы стараліся, шукалі цікавае, калі ёсць. Падтрымайце нас, падабайка. Да, падтрымайце, калі ласка, калі даглядзелі до гэтага моманту, так абавязкова, і калі у вас ёсць цікавыя відэа, якія вы хочаце, каб мы з Алексеем паглядзелі і осветлілі. Дасылайце іх у аккаунт Еўрарадыё Лайт. Еўрарадыё Лайт у тиктоку. У тиктоку. Да побачення. Пакуль.